У вёсцы Скіток Гомельскага района учора гарэў жылы дом. Прыбыўшыя на месца выратавальнікі аператыўна ліквідавалі пажар. У выніку знішчаны дах, пашкоджана маёмасць унутры дома. Пацярпелых няма, прычына пажару ўстанаўліваецца. У ліку магчымых парушэнне правілаў эксплуатацыі электрасетак і электраабсталявання, правілаў эксплуатацыі печаў. Нагадаем, па прычыне няспраўнасці пячнога ацяплення за 9 месяцаў года на тэрыторыі Гомельскай вобласці адбылося 112 пажараў. У іх два чалавекі загінулі.